Куды экстрана накіраваўся Лукашенко, што святкуе яго старэйшы сын Віктар, а таксама што чакае апальнага беларускага міністра і яго падзельнікаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко нечакана ляціць з афіцыйным візітам у Паўночную Карэю. Чакаецца, што ён правядзе там як мінімум 2 дні, 25 і 26 сакавіка, а цэнтральным мерапрыемствам стануць яго перамовы з Кім Чен Ынам. Падчас іх плануецца, цытата, абмеркаваць увесь спектр напрамкаў развіцця беларуска-карэйскіх адносін, вызначыць асноўныя сферы ўзаемнай цікавасці і найбольш перспектыўныя для рэалізацыі праекты. Адметна, што да сённяшняга дня пра гэтую паездку Лукашэнкі нічога не казалі. Эйсмент паведаміла пра яе толькі цяпер, напярэдадні вылету свайго начальніка. І гэта тлумачыць, чаму Лукашенко знік адразу на некалькі дзён і нават не паехаў на жалобную цырымонію ў Хатынь. Усё ж узрост дае пра сябе ведаць, і апошнім часам Лукашенко амаль заўсёды бярэ адпачынак перад падобнымі паездкамі. Можа, ён проста набіраецца сіл, лежачы на канапе ў астрашыцкім гарадку, ну а можа і медыкі нешта там шаманяць. Усё ж 71 год – гэта вам не жарты. Ну і таксама цікава, што зусім нядаўна паміж Беларусю і Паўночнай Карэяй адбылася здзелка, якую лукашэнкаўцы вырашылі не афішаваць. Журналісты партала «Зеркало» заўважылі, што ў снежні Беларусь адправіла ў КНДР дзясяткі тонн мяса, прычым зроблена гэта было праз польскую фірму, якой кіруе беларус Дмітрый Радзевіч, выхадзец са структуры Белчыгункі. Але ж прапаганда пра гандлёвы прарыў у адносінах з братняй Карэяй нічога не паведаміла, і Лукашенко, які любіць публічна расказваць пра сваю дапамогу ўсім на свеце, як тым жа афрыканцам, тут таксама вырашыў прамаўчаць. Але незразумела, чым была выкліканая такая сакрэтнасць. Маштабная малочная справа, па якой праходзіць былы міністр і памочнік Лукашэнкі Ігар Брыло, набліжаецца да свайго фіналу. Па нашай інфармацыі, хутка ў гэтай гісторыі паставяць тлустую кропку, і галоўныя фігуранты адправяцца за краты на працяглыя тэрміны. Стала вядома, што пракурор запытаў чыноўніку Ігару Брыло 12 гадоў пазбаўлення волі, а яго сябру гендырэктару бабулінай крынкі Геннадзю Скітову 13 гадоў. Прычым запытаны прысуд Скітову супадае з тым, чым пагражала яму следства у тым выпадку, калі ён не прызнае віну. З гэтага можна зрабіць выснову, што былы малочны дырэктар упёрся і па-ранейшаму не хоча нічога прызнаваць. Акрамя гэтых дваіх на лаве падсудных апынуліся яшчэ 15 чалавек. Сярод іх Віктар Скітоў, сын Геннадзя Скітова і дырэктар мінскага філіяла бабулінай крынкі. Артём Зубель, першы намеснік Скітова і сын былога намесніка начальніка шчучынскай міліцыі. Дзяніс Ліннік, дырэктар асіповіцкага філіяла бабулінай крынкі і былы начальнік барысаўскай міліцыі. Сергей Петражыцкі, дырэктар Віцебск мяса-малпрама. Сергей Качанаў, дырэктар віцебскага канцэрна мяса-малочныя прадукты. А таксама загадкавы Мікалаевіч МВ, поўны цёзка Міхаіла Валянцінавіча Мікалаевіча, былога намесніка старшыні праўлення Тэхнабанка і намесніка дырэктара салігорскага футбольнага шахцёра. Фігуранты праходзяць ажно па 12 артыкулах крымінальнага кодексу. Гэта хабар у асабліва буйным памеры, злоўжыванне ўладай, а таксама махлярства. Пакуль судзяць карумпаванага міністра, Губазік хваліцца сваёй барацьбой з хабарнікамі ў беларускіх дзяржаўных структурах. Паводле сілавікоў, самы вялікі хабар за мінулы год склаў 360 тысяч даляраў, якія былі пералічаныя ў крыптавалюце. Але хто яго атрымаў, пакуль не кажуць, бо справа яшчэ расследуецца. А вось самы маленькі хабар у памеры 8 рублёў атрымала беларуская доктарка агульнай практыкі, якая ўзяла грошы за выпіску бальнічнага. А вось былога начальніка з галоўнага ўпраўлення міністэрства па падатках і зборах адправілі за краты ажно на 10 гадоў. А прычына ўсё тая ж. Дзяржаўны служачы узяў на лапу 15 тысяч даляраў за мінімізацыю наступстваў падатковай праверкі. Агулам жа нават паводле афіцыйных даных карупцыя як заставалася праблемай у першыя гады кіравання Лукашэнкі, так і застаецца цяпер. Для разумення маштабаў, толькі за мінулы год сума устаноўленай шкоды па карупцыйных злачынствах склала больш за 16 мільёнаў беларускіх рублёў. Разгортваецца яшчэ адна гучная справа.
Ва ўкраіне арыштавалі беларускага добраахвотніка Александра Красоўскага, вядомага пад пазыўным «Жэрар». Следчыя прыйшлі да яго 14 сакавіка, і цяпер ён знаходзіцца ў СІЗА. Іншыя беларускія добраахвотнікі паведамляюць, што пры вобшуку ў «Жэрара» быццам знайшлі няўлічаную зброю, а таксама каля 1 мільёна еўра. Невядома, ці яго гэта грошы, ці кагосьці іншага, а таксама яго падазраюць у самавольным пакіданні часці і перапродажы нейкіх трафеяў. Як піша Еўрарадыё, сам «Жэрар» віну катэгарычна адмаўляе і кажа, што справа супраць яго сфальсіфікаваная, а боепрыпасы і зброя яму не належаць. Што ён кажа пра грошы, пакуль невядома. Трагікамедыя адбылася ў Брэсце. Мясцоваму сталіністу на экскурсіях забаранілі згадваць Лукашэнку. Пётр Піцко асоба ў горадзе сумнавядомая. Ён былы функцыянер БРСМ і былы кіраўнік моладзевага патрыятычнага цэнтра на тэрыторыі Брэсцкай крэпасці, а таксама актыўны прыхільнік рускага свету і адзін з паплечнікаў даносчыцы Вольгі Бондаравай. Цяпер Піцко водзіць экскурсіі па Брэсце і, як усе астатнія беларускія гіды, вымушаны быў прайсці дзяржаўную атэстацыю. Падчас яе Піцко здзівілі нечаканым патрабаваннем, каб у яго экскурсіях ніяк не згадывалася імя Александра Лукашэнкі. Прычым да таго праблем ніякіх не было, а зусім наадварот. Піцко з гонарам расказваў, што малады Лукашенка служыў памежнікам у Брэсцкай вобласці, а цяпер выходзіць, што яго кліенты гэтую важную інфармацыю проста не даведаюцца. Тым часам мінскага экскурсавода з найвышэйшымі адзнакамі ад турыстаў асудзілі за палітыку. Гісторык Міхаіл Масалевіч 6 гадоў праводзіў экскурсіі па Мінску, а таксама дапамагаў парадамі як беларусам, якія шукаюць сваіх продкаў, працаваць з нацыянальным архівам. Нядаўна яго асудзілі па справе беларускага гаюна. Масалевіча абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці і далі яму хатнюю хімію. Беларускія чыноўнікі расказалі, як яны забараняюць кнігі і што рабіць, калі забароненыя выданні проста цяпер стаяць у вашай хатняй бібліятэцы. Цяпер у чорным спісе ажно 241 выданне. І толькі ў канцы лютага Міністэрства інфармацыі папоўніла спіс яшчэ 16 кнігамі. Улады называюць гэтыя забароненыя кнігі здольнымі нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам Беларусі. Такія выданні забаронена распаўсюджваць, то бок кнігу з чорнага спісу нельга прадаць, перадаць ці нават падарыць, бо гэта будзе парушэннем заканадаўства, але проста захоўваць яе дома нібыта і дазваляецца. Тут асобна адзначым, што самі чыноўнікі не бачаць у гэтых забаронах нічога абсурднага, а наадварот, яны з гонарам расказваюць пра сваю працу. Дзяніс Язерскі, намеснік міністра інфармацыі Беларусі, кажа, што камісія, якая забараняе кнігі, збіраецца не радзей, чым адзін раз на 2 месяцы. На кожным такім пасяджэнні забараняюць прыкладна каля 30 кніг. Але цікава, што прапаганда хваліцца. У складзе той камісіі засядаюць адмыслоўцы з розных абласцей, ад псіхолагаў і да крыміналістаў. Але ж імёны і прозвішчы гэтых адмыслоўцаў трымаюцца ў сакрэце, і ў адкрытым доступе іх не знайсці. Лукашенка правярнуў чарговы фокус. З панядзелка літоўскія фуры нарэшце пачалі выпускаць з Беларусі, і цяпер перавозчыкі расказалі, колькі ім трэба заплаціць. Вядома, што спачатку Лукашенка выставіў адмысловыя драконаўскія тарыфы і патрабаваў з кожнага грузавіка 120 еўра за суткі, але ж у выніку нібыта злітаваўся і знізіў цану ў разы. Перавозчыкі, якія ўжо паспелі удакладніць інфармацыю, кажуць, што так званымі зніжкамі ў 3-7 разоў на самай справе называюць звычайныя тарыфы ад Белмыдсервіса. Гэта каля 164 рублёў за цягач з паўпрычэпам. Калі стаіць толькі цягач, то гэта 110 рублёў. А калі толькі прычэп, 54 рублі за суткі захоўвання. Такім чынам атрымліваецца, што за адну фуру трэба будзе аддаць больш за 20 000 беларускіх рублёў, ці каля 5800 еўра. Такая сума набягае, калі весці адлік ад 20 лістапада, калі фуры з літоўскімі нумарамі перасталі выпускаць з Беларусі. Ну а калі б застаўся адмысловы тарыф Лукашэнкі на 120 еўра, то за аналагічны 4-месячны прастой літоўскім перавозчыкам давялося б аддаць каля 15 000 еўра за кожную транспартную адзінку. Але і з новымі паніжанымі расцэнкамі ўзніклі дзве праблемы. Па-першае, некаторыя перавозчыкі, чые грузавікі былі ў закладніках, скардзяцца, што ў іх не хапае грошай на аплату нават з так званымі зніжкамі. А па-другое, атрымальнік гэтых плацяжоў, лукашэнкаўскі Белмыдсервіс, знаходзіцца пад санкцыямі, і праз гэта перавесці грошы гэтай арганізацыі наўпрост з Еўропы немагчыма.
25 сакавіка беларусы будуць адзначаць дзень волі, і лукашэнкаўцы таксама рыхтуюцца да свята, але на свой лад. Цяпер да сілавікоў, якія пагражаюць завочнымі судамі беларусам замежжа, далучыліся і чыноўнікі. Цяпер стала вядома, што на дзень волі ў Беларусі часткова абмяжуюць інтэрнэт, і доступ да некаторых рэсурсаў замежжаў краіны будзе немагчымы. Падобна, што гаворка ідзе менавіта пра сайты прапагандыстаў і дзяржаўных органаў. Ну а ў Віктара Лукашэнкі тым часам сваё свята. 35 гадоў Нацыянальнаму алімпійскаму камітэту Беларусі. На мерапрыемствы з гэтай нагоды прыйшла нават віцэ-прэм'ерка Наталля Пяткевіч, якая падарыла старэйшаму сыну свайго начальніка беларускую выцінанку. Ну а мы коротка нагадаем, што Нацыянальны алімпійскі камітэт, які Віктар Лукашенка атрымаў у спадчыну ад свайго бацькі, пад яго кіраўніцтвам даўно займаецца не толькі спортам. Цяпер гэтая структура адкрывае рэстараны, кавярні і нават увайшла на рынок алкамаркетаў, стварыўшы сетку крамаў пад назвай «Дуб зялёны». Працягваюцца праблемы ў былога сябра Лукашэнкі. Цяпер стала вядома, што 31 сакавіка спыняе працу знакаміты гарналыжны комплекс «Лагойск», які знаходзіцца пад Мінскам. Па словах чыноўнікаў, комплекс з'яўляецца прыватным праектам, і яго ўладальнікі прынялі рашэнне спыніць дзейнасць праз фінансавыя цяжкасці. Але ж на справе комплекс арыштаваны па рашэнні суда і будзе прадавацца праз сістэму прымусовага выканання. А належыць ён кампаніі «Трайпл», то бок калісьці блізкаму да Лукашэнкі бізнэсоўцу Юрыю Чужу. Цяпер Чыж даўно ў апале і нават паспеў прайсці праз СІЗА. Апошнім часам ён судзіцца са сваімі сынамі і былой жонкай за рэшткі бізнэсаў у Беларусі і Расіі. Для беларускіх мужчын з'явілася незвычайная прапанова. Іх заклікаюць пратэсціраваць на сабе прэпарат для лячэння раку малочнай залозы. Плацяць за такое вельмі добра, ажно 4000 беларускіх рублёў, а ўсе выпрабаванні былі адобраныя Міністэрствам аховы здароўя і незалежным этычным камітэтам. І тут, само сабою, узнікае пытанне: а як гэта мужчыны будуць тэсціраваць прэпарат для жанчын? Калі спрасціць, то адказ будзе наступны. На гэтых тэстах вывучаецца ўплыў лекаў на арганізм чалавека ў цэлым, і канкрэтна ў гэтых выпрабаваннях пол не мае значэння. Больш за тое, каб эксперыментальны прэпарат не ствараў рызыку для жанчын дзетароднага ўзросту, на тэсты адмыслова клічуць менавіта мужчын. Само даследаванне будзе выглядаць так. Спачатку чалавек пройдзе поўнае медыцынскае абследаванне, потым яго шпіталізуюць пятніцы да нядзелі і ўвядуць прэпарат, а пасля неабходна будзе рабіць амбулаторныя візіты па ўзгодненаму графіку. Спявак Аляксандр Саладуха раптам прызнаўся ў любові да нятопавага беларускага футбольнага клуба. На выхадных яго заўважылі ў шаліку футбольнага клуба «Баранавічы», дэбютанта вышэйшай футбольнай лігі. Саладуха глядзеў матч першага туру чэмпіянату Беларусі, у якім баранавічы гулялі супраць іслачы. Свае спартыўныя сімпатыі артыст патлумачыў проста. Вёска Паланечка Баранавіцкага раёна – гэта радзіма яго бацькі, Антона Максімавіча Саладухі. Праўда, такі зорны заўзятар на трыбунах удачы клубу пакуль не прынёс, і баранавічы прайгралі іслачы з лікам 0-2. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.